Так. Ну, я нешта сёння даволі хутка ўсё зрабіў. Звычайна я 5 хвілін яшчэ займаюся рознай фігнёй. Хочеш. Так, ну добра. Усім добрый вечар, хто будзе пераглядаць, усім, хто зараз онлайн, хто ўжо паспеў падлучыцца, хто яшчэ падлучыцца, хто будзе глядзець гэта ў запісе на YouTube, ці можа нават на Twitch, на Twitch захоўваецца, падаецца 2 тыдні, ці ўжо больш, я уже не памятаю. У любым выпадку, што, усім здароў, будзем пачынаць. Сёння што? Мы прайшлі, мы учора прайшлі 2 разы на 2 канцоўкі аднолькавыя, так атрымалася. І кожны раз мы намагаліся спасці дзяўчынку, але ратуючы дзяўчынку, аказваецца, што яна ўсё роўна нас як бы крыцей на хреновую канцоўку мы выходзілі, і сёння я паспрабую зрабіць іншую. Я не ўпэўнены, што яна добрая, а яна будзе проста іншая. Ось, так што я пакрысе прадоўжыце можна. А што прадоўжыце? Я ўжо распачынаў. Ну ўсё, карацей, будзем што? Будзем рабіць усё тое, што хоча ад нас гульня. Paul, you entered here who knows how long ago. You're not answering calls. I'm worried. Lily, sweetheart. Ну это ўсё слухалі, а можна Right away. прапусціць? Everything's okay. Не. They put me on probation, but I had to start immediately. You should just go home. I'll be back in the morning and tell you everything. Paul, but I saw them lock you up. It's not normal. Я уже третий раз это уже гляжу. It's just protocol here. They took away my phone and made me sign an NDA. And all I have to do is feed and treat the animals. Oh, and by the way, there's plenty of meat here. I want my girls to finally eat normal food. I'll be right back. Don't go away. Так, зараз хутенько мясо принесем. Ну гэты твіст плот з мясом, гэта, канешне, дай бог здароўя. Так, павінен быць іншы шлях. Маці, ну ты ж ведаеш, я намагаўся. Я учора намагаўся. Yeah. Take this. Сёння мы паспрабуем рабіць тое, што хоча ад нас гульня. І паглядзім, чым гэта ўсё скончыцца. Уже ўсё ведаем, дзе што браць. Можем адразу... Не, адразу мы, напэўна, не пойдзем. Так. Вегетаблісы. Да лася ж трэба схадзіць. Да лася мы пойдзем без... Пойдзем з мясом. Тыпу, не трэба ісці да жывёл? Ну, можа быць. Але мы ўсё, кожны раз усё абыходзілі. Не? Ну, кожны раз раблю гэта. Тыпу, гульня ў любым выпадку скончваецца ў той момант, калі мы сходзім да апошняй жывёліны. Справа ў тым, што... Справа ў тым, у чым... Чорт его ведае. Так, ну мы тут усё вывучалі, падаецца. Тут нічога нідзе няма. Код. Дарэчы, это ж недзе нам код гаворыць ад шафы. Нельга адразу забраць, на жаль.
Слухайте, іх там да халеры, глядзіць, колькі людзей. Гэта, пэўна, усе супрацоўнікі, распрацоўшчыкі. Ну што, давайте будзем спрабаваць. Давайте будем спрабаваць. Пагналі, карацей. Так, на гэты раз будзем рэзаць людзей. А, пачакай, а калі я зараз фільтр дастану? А яго зараз няма. Рукі. Адкуль яна цікава потым з'явіцца? Пытанне. Блін, піў гарбату, падаецца, няша там абпалю сабе. Непрыемна. Так, слон, лось, пінгвіны і валабі. Я до слона не пойду. Ну их нафиг. И до лося не пойду. Давайте пойдем до валабі. Ну, до першага нам у любым выпадку трэба ісці. Слон вялікі, але нагадваю, што ў слона, памятаеш, калі мы зімбіліся, у яго ж там эта броня адрастае, гэта доўга зімбіцца, гэта не зараз. Так, давайте валабі. Где там этой валабі? Гатувати. Давайте будем рэзаць. Трэба 6 з 2, ну это не так. І 1/6. Неблага адрезал. Я хочу паспрабаваць просто з мясом. Паглядзець, што будзе. Для гэта паглядзець, у прынцыпе, як яны супакайваюцца, гэтыя самыя. Это ж атрымліваецца, што? Это атрымліваецца, што нам трэба іх спачатку гэтым мясам карміць. Правильно? Калі мы самі з'едзем мяса, это пытанне. Але ж яго, я не думаю, што яго можна есці. Тихо. Night Zookeeper, Paul Connolly. Oh, thank God, finally. Please don't hang up. I've been trying to reach my husband all day. He's a scientist, Clarence J. Summers. Ось, People usually call him Павел CJ. уляцеў, дык уляцеў, конечно. Здорово, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Please check for Аж ну me. 5 He should be подписок. in the lab. Is there a lab here? Чоловік Oh, уварваўся. I understand. You're new. Then one last request. Look in his locker in the break room. Code 1768. Ma'am, this doesn't feel right. Paul, I'm begging you. CJ needs to take his medication regularly. I just want to make sure he has them with him. Just open the locker. That's all. I'll call back. Так, все, гэта мы ведаем. Это мы... Так, так, Павел Міцковіч, гэта які трэці стрым на за сёння? Не, сёння гэта другі, а па заходзісу гэта трэці. Апошні. Мы сёння пагуляем, я паспрабую іншыя... Да, Павел, дзякуй вялікі табе. Это у Twitch. Павел ПМ, дзякуй вялікі за падпіскі яшчэ раз. Наконт стрымоў гэта будзе трэці, гэта будзе апошні па заходзісу. Боже, собаки, тихо. Я думал, это уже у гульни, а это Пилипка малую гоняет. Тихо. Дураться. Дык вось, што я гаварыў, і гэта будзе штосьці стрымер зачасціў. Ну, то пуста, то густа, ведаеце такое. Гэта вось пра мяне. Давайте назбіраем усё, што тут ёсць, нам гэта ўсё спатрэбіцца.
Ты нешта гарачы, ты сам гарбаты папіў, я нешта ўжо пачаў это трохі папаціваю. Так, транквілізатары ўсё даюць, давай ўсё маё, мне ўсё это ваша трэба. КПК, няўжо будзе новы перс? Глядзіце, новы перс. Гэта месца жесть якое дзіўнае, усё ў гаўне ды і рыжы. А дусюль жахліва смуру, адусюль жахлівы смурод. Ну ўсё ж яшчэ, але гэта ўсё ж яшчэ лепш за лякарню, дзе мяне трымалі паўгады. Всё, мы тут усё, правильно, что там усё? Я ўсё забраў, што мог. Не ўсё, глядзі ты. Да, стрімер зачасціў. Ну, зараз настрыміць, потым зноў паўгады не будзе з'яўляцца. Класіка. Так, ну што, працуем, глядзім, што ёсць там. Філіпка, што ў цябе здарылася? Філіпкіч. Нешта сабакі сёння ў мяне дуруць галаву. Ну што, давай. Адчыняй вольер. Здароў. Пакуль яны тут стаяць, дарэчы, можна ўзяць не тое. Зараз все цікаць. Ну куды адразу все пацікалі ад мяне? Холера. Ну, 39, 39. Все, подается, все здоровые. Филипп. Достал. Так, берем цабырок и гук записывать одразу. Правильно? Что Филипп кажа? Филипп кажа, нече крутить хвосты кенгурам, леки шукает своих внутренних сябров. Это так. Так, выливаем ежу. Достаем гук. Так, нагадываю, что стрим одночасовый ідзе ў YouTube и ў Twitch. Гэта калі... Ой, аж бьются за ежу. Гэта на той выпадок, калі вы не будете разуметь, с кем и кому я отказываю. Одночасово два стрима идут. 46 тысяч, это нечто хворое, не? Ну, падаецца, што ўсе яны як бы хворыя, але з гукам усё добра. Хаця там нейкія паказчыкі былі не самыя добрыя. Бывало і лепш, скажем так. Так, цабырак. Што нам трэба? Тэмпературу мы ўсім памералі, правильно? Нам тады трэба браць кроў і гаўнешкі. Я просто думаю, што у нас... Что такое? Что это? Что за... Какие узнагароды? Я не разумею, что это такое. Некие ту-ту-ту. Хай куфры некие будут. Я не ведаю, что это такое. Хай едут, хай будут. Так, что у YouTube? Думаю, все это скончится, коли зноў хутор з'явится. Ну, имоверно. О, якія моцныя хвасты. Хутка их крутить давай. Добрый Рамонок, зараз накручу. Але ўсё ж таки, конечно, не тыя хвасты. Deleted, вітанки, здоров. Так, побегли забирать галдыхони. Главное по колькости собрать 1, 2, 3. Ну, недзе побач павінна быць. Даш приголубится. Ну-ка, Эмми. Я не памятаю, ці показывае яно потым, что я яе калоў. Так, а где 4-я галдэха?
Я пропустил? Не дается. Это не дается. Так само не дается. О, это дастся. Тому что она здоровая, тому и дастся. Вось так вырабляюць M&M'сы. Рамонак, мне падаецца, ты не тыя M&M'сы еў. Так, Салли, адыдзіся. Так, мы кололи кому? Эмми. Пенни мы не кололи. Яна не даецца. Вали Эмми. Вось калі я, напрыклад, возьму, яна пакажа, што... нічого не пакажа. Так, што з галдэхамі? Дзе чацвёртая галдэха? Такое можа быць. Яны могуць не дакекаць. Такое ўжо было. Можа, дзе ў кустах тут? Ты мячик? Не, яны не ў кусты не павінны былі іх схаваць, я думаю. Галасы ў іх я згодны, галасы ў іх непрыемныя. Ну, яны ж, пэўна, думаю, неяк падобныя на сапра... А вось, я знайшоў. Салли. А Салли мы рабілі? Не, Салли мы не рабілі. Ну, я просто спадзяюся, што яно... так, Салли. Эмми, Салли. Мне падаецца, што засталася только Пенни, што в Валлі я рабіў. Чорт, не паспеў. А, может... А Валлі я рабіў. Ці ён, тыпу... Просто паўторна ўжо робіць. Так, трэба пачакаць, пакуль яму зробіцца хрэнова. Наколькі я зразумеў? Во. Адчапіцеся. Падаецца ўсе. Пенні, гэта, падаецца, быў апошні, гэта хворы. Ну, падаецца, што ён хворы. Всё. З гэтым наборам ляцім назад валасы. Потым прыляцім сюды, каб здаць аналізы. А потым уже, калі будзем ляцець уже сюды, яны, хутчэй за ўсё, з'явіцца монстр. Ну, таму што мы ўжо сустракаліся з этой праблемай. А яшчэ ў мяне праблема нейкая з маніторам. Я гляджу на стрым гэта не адбіваецца, у мяне адбіваецца. У мяне крыху мільгаціць. Імаверна, гэта нешта пра несупадзення герцаў манітора і гульні, я думаю. Такога не было. Яшчэ гэта нейкія могуць быць прыколы з маніторам і з карткай NVIDIA. Так, гэта мы здалі. Здаем кроў. Все, можем глядзець, што там за хвароба. Так, глядзім дыагностыку. Вось, бачыце, хварэе толькі Валлі. Хварэе толькі Валлі, хаця Пенні, я памятаю, яна ванітавала Пенні. Ну, это ж жаночае імя, як я разумею. Значит, Валлі, гэта вадзічка, ой, кроў і галдэхоні, гэта каліт. Гэта каліт. І на каліт нам трэба, вось, гастрагард. Робім гастрагард. Я думаю, што нам адразу трэба зрабіць летальныя ін'екцыі. 3 штукі. 4. Каб адразу было. Таму што хутчэй за ўсё нас зараз сустрэне монстр. Все забраў. Так, так. Нема? Нешта нечаканае адбываецца. Нас не сустрэў монстр. Так, гэта мы здаем. Гэта мы бяром. Транквілігатар. Гастрагард. Чаму? А монстр выйдзе? А скіньце мячык.
Так, нам треба Валліс... А, Валлі. Ось яна. Треба зараз, коли він настане. Там уже ригать почнете, что? Ось ён. Ну, типу, здоров. Ну, ось ён з'явіўся. Макро Марибукус. Ну, Макро Марибукуса мы уже забивали, правильно? Усё добра, ён на месцы, а мы хваляваліся. Я промазал. Не? Не, потрапил. Ок, все добре. Иди сюда, жаба. 3. Тупо просто на скіле і на досвіді витягнули гэту катку. Так, тутейший шляхчык, здоров. Тупо на скіле і на досвіді мы толькі што гэта ўсё выцягнули. Вы бачылі, як я на раз, на два, на три разабраўся. Просто найлепшы. Так, все, погнали. Так, цікаем. Можна повесить назад. Назад. І телефонаваць, напэўна, зараз буде телефон. Да? Звонить. Ага. Гэта ўжо босс, напэўна, тэлефануе. Рыёна, здоров. Paul Connolly. I'm sorry, man. I haven't had a chance to look around yet. What's with the ma'am? А, ну да, гэта ўжо размова была не раз. A woman called. Як у нас справы? Someone named CJ. Рыёна, я толькі што заляцеў до Валабі. Хутенька знайшоў хворую, вылечыў хворую, з'явіўся монстр. Я монстру 3 запар стрэліў і ўсіх выратаваў. Have labs here. Anyway, forget it. Вось такі я малайчынка. Канешне же, не без вашай дапамогі. Try some fresh meat. Got it? Yes, sir. Excellent. I'll call you later. Вы выратавалі ўсіх істот. Істоты, якія не былі выратаваны, не ўлічваюцца. Ха-ха. Добра. Так, все, давайте, погнали тады. Значит, памятаем, да? Мы сегодня на концовку спрабуем на іншую. Я не ведаю, на добрую. Пэўна, не можа быць добрай, калі для гэтай концовки мы будем пілаваць людзей. Ну, вось бачите, нам робіцца хренова, пэўна, у незалежнасці ад таго, пэўна, якія мы будем рабіць выборы. Значит, ўсё ж таки трэба і адначасова рабіць выбор, і адначасова шукаць нешта, дадатковую інфармацыю. Так, заганяем назад ваганетку. Рэальна, я лічу, што добрая канцоўка будзе, калі не рабіць, што кажа гэны мужик. Я разумею, але... Ну, з дзяўчынай мы уже спрабавалі. Мы уже 2 разы паспрабавалі. Я, конечно, могу сказать, что мы можем паспрабаваць 3-й раз, але калі мы нічога не будем змяняць у нашай 3-й спробе, гэта, ну, это не по-дурнаватаму. І выйдзем на такую ж канцоўку, то як бы так это не працуе. Таму я думаю, што нам просто трэба вярнуцца ў хаб. Нам, па-першае, трэба вяртацца ў хаб кожны раз. Пасля кожнай спробы залятаць у хаб і шукаць, што з'яўляецца, шукаць новыя те самыя канцоўкі, там вось это ўсё. А яшчэ, магчыма, цалкам поўныя канцоўкі у нас не з'явяцца, таму што кожны раз у нас з'яўляюцца новыя жывёлы. З кожнай новай жывёлай у нас будуць з'яўляцца, імаверна, новыя магчымасці развіваць сюжэт. Падаецца, таму што у пакоі са сланом былі коды ад шафы аднаго з супрацоўнікаў. Так, добра. Вось, з'яўляецца чалавек. Так. Так, тутэйшы Руді, падкажы, калі ласка, што ты выкарыстоўваеш у якасці знешняй камеры? Знешняя камера. У мяне звычайна вебка Лоргар, там да 200 рублёў накаштавала. Ну, нібыта яна можа 4К, але я 4К на дакладна не можа. 2К
30 фпс гэта яе максимум падаецца. Карацей, гэта просто вебка. Это не камера прафесійная, нічога такого. У меня такого, на жаль, нічого немає. Я бы выкарыстоўваў камеру, каб яна была, але ж. Так, все. Труп прыехаў. Гарэза, 23 ў дзень ліпся за адзін дзень. Набіць 90 гэта не дапамагае. Я ведаю, я ўжо забіў пра гэтую Don't ідэю. worry, Paul. It's me Забудь. again. How's it going? Do you need any explanations? Oh, I definitely do. I thought you had beef or, I don't know, lamb in the fridge. And And there's a long-necked pig. You see, Paul, dozens of parasites spread from the mother every day. They infiltrate our animals and they turn into, how shall I put it? Well, monsters. And they have specific tastes. They need meat. what the hell is the mother? Relax. The mother is securely locked away. Not much is known about her, so they study her. Forget about it. You know your tasks. Don't worry about the rest. Fuck! I gave a piece of meat to my wife. You did what? Я уже диалоги уже ведаю. Sorry, Paul, but it's really ridiculous. Life gives you a chance to become a worthy, well-off person, and you take the easy way, descending to simple theft. There won't be any more indulgence. So if they say grind bodies, you grind. They'll say kill, you kill. Got it? Got it. Just tell me where my phone is. I'll call Lily. Maybe she and Gina haven't eaten yet. I won't allow it, chum. If you call your wife, it'll be a direct violation of the NDA. No, Paul, you won't drag me into this. You'll have to fully feel the consequences of your misdeed. And now stop whining and go to work. Судовно. Smoke, mother, tell your children. Я пам'ятаю, это про, як это, Sun, Rising Sun, як он там называется, песня, это яна. Так, ну что, вось і... Ён зноў тэлефануе. Можна вось гэты, можна было, дарэчы, не падымаць, можна было адразу яе... Арэгана, цішэй. Night, zookeeper. Арэгана, як маё Why сумленне. so grim? Problems? What the hell is going on here? Fuck. I almost threw a live girl into the grinder. Where did she come from? Alive? Well. 20 millixylazine and she's still with us. But fortunately, this problem is easy to solve. Pull the drop lever and the girl will turn into a couple of bricks, just like you've dealt with before. Easy peasy. Fuck! I suspected this place wasn't clean, but why else such big bucks? I can grind a couple of bodies, but I'm not going to get involved in crime and risk my family. Fuck you. Well, no one is asking you. In general, look at your hands. What the hell is this? Did you poison me? Poison? Who do you think I am, a desperate housewife? No, Paul. I infected you. And by the way, I did it for your own good. You see dozens of parasites spread out of the mother every day. They infiltrate our animals, and they transform, to put it mildly. Well, let's say they mutate. What the hell is this damn mother? Not much is known Так это about уже her, so they полтораете study уже her. размову. But Все, right я now the разобрался. Fuck! Все, кидай. Ну все. Слабонервовых я запрашаю заплюшчыць вочки. Мы гэтага раней не рабілі. Ой-ой, ребятки. Я, калі што, это самае, здымаю сябе ўсю адказнасць. Так, Арыгана, копіць мне хымкаць там у чаце. Я два разы я яе ратаваў. А што, чым яна мне адплаціла, ты мне адкажы? Чым яна мне адплаціла? Яна два разы же мяне замыкала у прыбіральні, і я там паміраў. Вось ты гэта называеш удзячнасцю? Вось дзеля гэтага мы ўсё вось гэта будзем рабіць кожны раз. Не. Трэба спрабаваць іншыя шляхі. Так, што? Угу. Так, ну.
Так, а колькі ж мяса трэба браць? Ты вось давай не выдумляй. Калі сёння паспеем, я паспрабую яшчэ адну тады. Так, мяса, шмат мяса, вегетаблісы, хербы. Чаго трэба-то? Пойдзем да слоноў. 6-5 хербала. Так, хербалаў шмат. Элефанту вегетаблі 4,5. Это знизу. Так, вегетаблісы. Давай один усялякі яшчэ один возьмем. Хай будзе. Ніча было па валерам бегаць, а не дапамагаць жанчыне дзверы раскавыраць. Ну, слухай, магчыма. Но ты памятаеш, што мы там лазілі. Мы ж там не просто так, тыпу, што вось яна біла ў дзверы, мы такія, ну, бі дурная ў дзверы і ўсё. Не, мы бегалі. Я гэту руку і тыркаў у розныя дзверы. І яна там сядзела, я ўсё глядзеў, глядаў. З ёй мы глядзелі ўсе прадметы. То бок, ну, нешта я там рабіў увесь час. То бок я не скажу, што я там нічога не глядзеў і, тыпу, гары на гэтым самым полымем. Не, мы ж спрабавалі. Так, да слона давайте. Давайте да слона. Просто цікава, што няўжо ці калі мы яе заб'ем, у мяне канцоўка будзе толькі адна, што я паміраю. Не можа такого быць. Ён жа прыедзе, босс гэты. Так, давайте пагналі сюды. Давайте зараз зробім адразу ежу для зараженых. Правильно? Зараженых. І я приехал до слонов. Потому что потом же я же не смогу зарабить ему ежу, правильно? По логике. Ну, по моей логике, я зараз загадзя раблю ежу, и он не з'явится. Ну, по такой логике. Так, ну давай поспробуем зарабить. Так, тут треба пятерка. От 7,9, там 0,8 карацей. А 8 это больше полова. Ну, давай, например, так. О, як добре адрэзу. Ну, умоўно добра. Да лася мы яшчэ сходзім, яшчэ будзе час. Так, рэжам далей. Трэба адрэзаць 5 з 7. Ого. Ну, я думаю, что это нешта тып такога, да? Ну, неблага рэжу. Ну, конечно, з хібамі, але яно дазваляе. Таму што памер вялікі, як мяса выглядае, да, так, тыпу, нормально. Набыў бы сабе, паеў бы. Так, пятерка з 6. Ну, то недзе, я думаю, нешта тыпу такого. Нормас. О, мяса роўненька 1 у 1 адрэзу, таму што мяса мала, чалавекаў мала, таму трэба эканоміць. Ой, што там? Дэнчык, здароў. Так, не зразумеў. Я адкрыў YouTube, а тут Рудзі прамы эфір. А сланы. Все будзе добра. І Рудзі прамы эфір, нагадваю, і YouTube, і Twitch. Так што... Так, мы все зрабілі, правильно? Правильно. То бок мы іх адразу кормім тым, што з мясам. І па маёй логіцы ён не павінен з'явіцца. Але гэта па маёй логіцы. Давайте адразу збегаем. А, потым паспеем збегаць. Адчыняем. Нормально, мясо у фарш, а вантробы цалёхенькія. Так, их там 3. Их там 3. Ну что, ребята, давайте буду вас зараз кормить. Так, берем цабырок и гуковую гармату. Так, тише, ты уже летишь уже, волосы назад. Так.
Ну, ежа з мясом яна не адрозніваецца ад ежы без мяса, калі што я бачу. Каві. Падаецца нормально. Раджа. Выглядае это самое нездоровым. І бабар. Это ж бабар, падаецца, у той раз усіх это самое забіваў, не? Нехта карацей з іх. Так, цяпер. Тэмпературку. Там бярем тэмпературку, таму што яны яшчэ не адразу не нагалдэхаць. О! Я зразумеў. Раджа хварэе. Тэмпература ёсць. Так, цяпер... Вось гэтым яшчэ ні разу не карыстаўся. УФ ліхтар. А во што ён? Можа, гэта трэба, каб дастаць это чарвя з трупа. Памятаеце, там трупы, калі мы забіваем гэтага монстра, у ім тыпу паказваецца, што ўнутры ёсць гэта самае. Можа, у ліхтаром яго можна там спаліць ці там яшчэ што-небудзь зрабіць. Трэба падумаць пра гэта. Так, цабырак. Ставим назад. Берем говнешкин. Бежим за говнешкинами. Так. Одна говнешкина. Так, а можно это самое тут поднапружиться крыху? Раджа. Я не упэўнены, что... Так, калі мы усе пакуль тут, так давай-ка мы тебе... Ну, можна адразу, конечно, толькі раджу і колоть, калі мы уже убачылі, што гэта... Бабар. Бабар. Не хоча бабар, каб я яго колоў. О! Глядзі ты, як раджа даецца. Што, Дэнчык, дык тады запушчу зноў, да, калі так. Падаецца ў тэму, толькі што зарубіў кубку сваю, бо захварэла і ўжо бачна памірала. Кубку сэнсе курку. Шкада. Ты, карацей, там жывеш сваё сапраўднае вясковае жыццё, да? Так, што, галдэхі? А галдэхі-то я адну толькі пакуль сабраў. Давайте галдэхі далей збіраць. Так, тут нема. Так, ребята, ну давайте поднатиснули крыху с себе, ну. Долго мне еще за вами ходить. О. Это уже другая галдыня. Мне падаецца, яны чисто рандомно з'яўляюцца вне залежнасці ад таго, дзе ходзяць наши жывёлы. Раджа, ты рабіў справу? Я ж дзве сабраў толькі гаўнешак. Оп. Ну да, нешта. Раджа сябе недобра адчувае. Шо, у іх запор ад Сары? Якой Сары? А что тут Сара есть у нас? Бабар. Слухайте, говнешки нема. Просто, ну, я-то собрал две. Імавернасць таго, што сярод іх ёсць адна ад нашага раджы. Раджа ж хворы, раджа. Ад раджы гэта, ну, як бы, ну, 2 до 3. Добра, давайте збегаем. Все ж таки я паспрабую. Калі не, будем шукаць далей, чакаць. Так, зараз можна і ў Storage яшчэ забегчы. Заодно. А як журналістку клікалі, не Сара? А, Сара. Ну, вось, бачиш, ужо парэзалі, ужо і забылі, як на імя была.
Такие мы блогеры и стримеры. Холера. Ну, ну, ось, типу, галдехи. Можна що зробити? Ми можемо відати, що зробити? Ми можемо просто зробити... А, ні, ми не можемо так зробити. Придется идти за галдехами. Я хотел, что можно просто зробить одни леки чисто на температуру и одни леки чисто на температуру и галдеху. И две просто ему, два укола ему уляпить и все на этом. Ну, один-то спрацує. Так, это некие рецепты. Это добро. Так, Пітер, праца не сказаць, каб складана, але час жахліва павольна цягнецца. От бы кальнуцца, разок, і прыйсці да... І прыйсці аж пад канец змены. Можа, тут ёсць што-небудзь. Ах ты, кляты наркаман. Наркалыга. Включу радыё, хай працуе, правильно? Можа, гэта якая-небудзь падказка. Ух ты, нічого мне надавалі лекаў, дык надавалі ўжо. Элефанты. Окей. Так, бяжым збіраць галдэшкі. А дачка твоя канібал. Ну яна ж як бы не адмыслова гэта рабіла. Это не яе выбор. Так, ребята, показывайте штаны. Кто у штаны склаў, а не на улицу? Так, это бабар. Раджастан, где твои галдехи? Сябрук. Ну, слухайте, нема галдых. Ну, такого яшчэ не было. Было аднойчы, што, ну, тыпу, спачатку 2 і потым яшчэ 2 былі, да, асобна. Ну, там праз невялікі час, а такого, каб важна не было. Хрен на цябе. Пойдзем на абум, зраблю лекі. А што рабіць? Так, давай это прыхаваем. Все ж таки. Будем рабіць на абум. Ну, а што рабіць? А што рабіць? Ну, гэтых самых... У мяне, падаецца, хапае розных там ресурсаў на крафт. Так, давайте глядзець. Мы можем зрабіць яму тэмпералакс. Гэта чыста ад тэмпературы, калі глядзець. Чыста тэмпературны, вось, да? Рэспіраторная інфекцыя. Не абавязкова, не, гэта не тое. Гэта, просто хвароба, гэта просто рэспіраторная, гэта што? Пазухі, дыхальныя шляхі, талігені. Рэспіраторныя. Аллергічныя. Крыві. Ну, гэта ж просто што? Гэта ж просто ОРВИ, правильно, не? ГРВИ, правильно? Гэта ж ОРВИ, ГРВИ. Флюїз, гэта для лікування грипу. А што там грып? А ёсць грып асобна? А, грып ёсць. ОРВИ нема, значыць гэта рэспіраторная, вострая рэспіраторная. А, ну вось, гэта все, гэта ОРВИ. ГРВИ.
Тэмпералакс. Во. Гэта калі проста, а калі тэмпература і галдэхі, гэта гастраэнтэрыт, ШКТ. А на ШКТ у нас ну вось. Нормально. Зараз мы его чисто народная, не народная, ну такая нормальная медицина. На обум просто улепим ему одно и другое. Змітрок здоров. На обум улепим ему одно и другое, и что допоможет, то и доброе. А? Ну, одразу бачим, что у меня не вышейшая адукация. Так. Это не Раджа, это Бабар. Это кто? Вось Раджа. Ну вось. Тэмпералакс. Это не то. Значит, не Тэмпералакс. А як так адбылося? Ой-ой-ой, ребяты. А мясо я навошта вам даваў? Ой, бля. Так, нагадувати монстр м'ясом. Смачно, мне далі дасягнення. То бок гэта, пэўна, не моцна дапамагло. Але, можа, яно дапамагло, што ён позна з'явіўся. Всё, пагналі рабіць цяпер летальныя ін'екцыі. Тут трэба іх адразу зарабіць шмат, таму што са слонамі складана. У іх это самае броня гэта. Зараз ён там усіх слоноў ён мне паб'е. Так, глядзім, летальная ін'екцыя, вось. Штучкі 4 адразу можна зрабіць. Яшчэ 5. Калі ў навінах гавораць, што каб забіць камароў з вірусам, выпускаюць нейкіх генамадыфікаваных камароў, я ўяўляю сабе нешта такое. Ну дык а чаго не? Пагналі, ребяткі. Так, не транквілізатор, не той выбраў. Летальная инъекция. Ну, двери ён не выбіў. Ужо добра. А гэтага я вылечыў, дарэчы. Паказваю, што я яго вылечыў. Ой. Так. Чуешь ты, Мафусаил? Праблема ў тым, што ён там у пэўны момант яго зараз броня. Мне трэба злавіць момант, калі ён гэту броню здыме. Галоўнае, каб ён пры гэтым яшчэ і мяне не бахнуў. Забил. Забил. Холера, скидай с себе щиты. О! Есть. Все. Перемогли. Ну, мясо, отрывается, не спрацавало. Хотя мне дало досягнение, что я накормил монстра мясом. Магчыма, справа ў тым, што мяса дапамагло яго супакоіць, ну ён не адразу з'явіўся, таму што мяса пісалі, што мяса дапамагае супакоіць, але не кажа, што яно папярэджвае, ну, іх з'яўленне. Так, што я хацеў? Я хацеў UV-фільтр гэты праверыць. Можа, гэтым UV-фільтрам можна гэтых
пачварні якім чынам там падпаліць, яны там вылезуць ці што? Не? Не, гэта пэўна не так працуе. Ну ўсё, мы тут только ўсё. Нават дзверы не выбіў. Я яшчэ раз пытаю, а зоопарк не ў Ракун-Сіці? Так. Вельмі падобна. Яны ўсе могуць існаваць у адным сусвеце адначасова. Так, пагналі. Я мяркую, трэба нарабіць лятальных ін'екцый і ў доку ўпяндзюрыць. Не, я ж спадзяюся, мы з ім зможам разабрацца і без Сары. Ён павінен з'явіцца. Ну так, выглядае не вельмі добра. Ну-ка. Що ж за месца праклятае? У адны і тыя ж моманты ванітуем. То бок справа не ў хваробы, а ў месцы. Правильно? Правильно. Так, это повесить трэба. Поехали. Поехали ў хаб. Поехали ў хаб. Ну... Што нам рабіць зараз, я калі шчыра не зусім уяўляю. Ну зараз будзем хадзіць па хабу, па базе і глядзець, што з'явілася, ці што, ну, нешта можа змянілася. Ну нам ж неяк сюжэт рухаць трэба без Сары, правильно? То бок без Сары я магу взять гэту руку. Так, нагадую, што яна не працуе ось сюды. Правильно? Тут іншая рука трэба. Гэта можа быць рука гэта босса. Хаб, хата апантанага бадзягі. Ну да, дарэчы, падыходзіць. І штаны... О. О, пайшоў сюжэт. Так, свежее мясо, окей. Тэстую эксперыментальны прэпарат на мутаваных асобах. У фазы фрустрацыі яны не працуюць. Працэс падзелу паталагічных клетак абавязкова павінен быць завершаны. Гэты, то бок, арганізм павінен канчаткова мутаваць. Доступ да эксперыментальных прэпаратаў знаходзіцца ў ветстанцыі. Окей, у нас пайшоў нейкі працэс. Это что? Это некие... Так, дискетка. Вось яе мы скарыстаемся унізе, правильно? А, уже адчынілі. Усё гэта, ось бач, Шарыганы, усё гэта мы маглі зрабіць разам з нашай Сарай. Але яна ўжо перамолата. Так. Dr. Oliver Metzger. What a surprise. Doc really turned out to be a doctor. Я табе кажу, там без Эліс Мілойович рабіць няма чаго. Все правильно. I know it's you, son of a bitch. Hey, take it easy, Paul Connolly. What's going on? Like you don't know, you bastard. You think just because I'm poor, I'm an idiot? You infected me with some crap and expect me to die like the animals in your fucking zoo?
Shut up! You think I wouldn't figure it out, Dr. Oliver Metzger? You said there was no lab here. So why the hell am I standing in one talking to you now? Oh, Paul, here you go again. Your ass shouldn't be where you are right now. This is a restricted area, not related to the zoo or your duties. And yes, I did Это inject you with a parasite. субтитры некуда but not to сбегли harm за you, край. rather to protect you. Without it, your job would be much harder. If you use your head and get through the first night properly, I'll come back in the morning and remove it. You'll get your money after the first shift, and no one will get hurt. Just finish what you started. It's almost over, Paul. Asshole! You think I'll believe a word you say after this? You'll have to, Paul. You're locked in, and I'm the only one who can open the door. Plus, I've got an NDA signed by your own hand, right in front of me. I'm just offering you a way out of this tricky situation, Paul. The choice is yours. Don't worry, I'll be back soon. Finish the job. Угу. Каже, скончи свою працу. Отчепися. Так. Можна потелефонувати Лілі, а можна не телефонувати, а потім потелефонувати, типу, у... Давай покуль його візьмемо, правильно? Ми, типу, потелефонуємо потім. Looks like Miss Summers was right to be worried about her husband. Ну, це CJ. Так, на якій... Що на дошці виразені? It seems they cause mutations in humans as well as animals. А де на дошці що виразено? А, виразний, боже. Все, ок. Згодны. Все вельми пригоже. Ну-ка. Damn. Most likely all the information is stored on external drives. Without them, this computer is just an empty У shell. мене є флопік. At a dead end. А, там було уставить. Ну-ка, сядай. Damn. Am I supposed to be a hacker? Without a password, this floppy disk is useless. I can't do anything here without help. Каже, без допомоги не обійстися. А ті не про нашу Сару він говорить. Один... Блін, слухай, давайте поспробуємо. Один. А, ніфіга, ён не уводить. Так, Орегана, не раби выгляд, что ты ведала это все. Ты ничего не ведала. Так, там нічога нельга ўвесці, гэта ён павінен... Нешта было? Адбылося нешта, ці мне падалося? Так, ну добра. Пагналі глядзець далей. Што ён там павінен быў мне пакінуць. Я не пакінуў нічога. Ты што, ачмурэў? Тут нічога не з'явілася. Нам трэба пароля. Пароля. Дык атрымліваецца, што нібыта мы павінны па некалькі разоў усё праходзіць, каб нам з'яўляліся новыя жывёлы, і тады мы будзем там знаходзіць новую інфармацыю. Ну, так жа атрымліваецца, таму што гэта мы атрымалі ў слана. Але, можа быць, яна бы тэлефанавала вне залежнасці. У слана мы знаходзімся ці ў іншай жывёлы, а проста ў другой па чарзе. Типу такога. І на 23 раз мы дойдзем до босса. Ну, я не ведаю, можа быць. Так, добра, давайте выганем. Трэба ж пакласці. Пасля слана трэба абнавіцца. Слон, канешне, жарэ, як той... Як слон. Гульня занадта новая. Думаю, што солюшенаў пакуль няма, так што я не магу штосьці ведаць. Не, я думаю, што... Ну, як да, гульня новая, а ў Ютубе, я думаю, ўжо ёсць усе 23 канцоўкі. Блогеры не спяць. Это мы, блогеры, тут это лынды б'ем, нічого не робім.
А сапраўдныя блогеры уже даўным-даўно ўжо ўсё паздымалі 50 гэтых праходжанняў. Разумееш ты мяне ці не? Так, хербалікі. Давай яшчэ адзін херб пакладзем. Возьмем мяса, я думаю, што можа нам і хопіць. Так, паглядзім, можа нешта недзе з'явілася. Карацей, нам трэба пароля. Нам трэба пароля. Я прагульні толькі на беларускай гляджу. Якая ты малайчына ўсё ж таки, я лічу. Рыгана, вось такая ты малайчына. Дай Бог ты здароўя. Яск-бляск, здароў. Здароў. Так, што там? Конар Арыганне. Дароўкі і Рудзі перадай, калі ласка. Арыганне нешта перадаць. Карацей, Арыгана, табе Дэнчык вясковы нешта перадае. Я так і не зразумеў, што. З Ютуба. Нагадваю, што стрым ідзе і ў Ютуб, і ў Твіч адначасова, каму дзе як зручна, карыстайцеся, калі ласка, на здароўе. На вёсцы я не ведаю, калі я буду на вёсцы, ці здолею я 2 стрымы ладзіць, гэта, канешне, будзе складана. Дэнчык кажа, што ён хоча табе дароўкі перадаць, але, Дэнчык, я тебе перадаю, што Арыгана пытае, а ці не грошы ты хочаш ёй перадаць. Я думаю, было бы карысней. Так. Мы, так, поехали. Едем до лося. Мы едем до лося. У лосёў бышы бегемоты ёсць. Едем до лося. У лосёў мы яшчэ не былі. Так, Цмок, усіх вітаю, Рудзі ў эфіры. Гэта 87-й стрым заходзе. Сёння спрабуем адшукаць 137-й падказку па сюжэту. Нешта тыпу такого. Лось вялікі і з капытамі. Я думаю, што мы з ім разбяромся. Давайте адразу з мясам. Адразу з мясам не атрымаю. Я пайшоў в інварэх. Мы з ім і так разбяромся, правильно? Давайте, дзе гэты лось? Потому что мяне не хапае. Я нешта мало ўзяў. Вы бачылі, для монстраў нешта да халеры трэба. Так, трэба 2 кілаграмы ад 8,5. Гэта недзе крыху менш, чым 1/4 частка. Падобна? Падобна. Ну, адносна. 1 кг от 3,2. Так, Арыгана, перадаю табе слово Дэнчыка, што ён бы з задавальненнем, але кажа, у яго іх няма. Так, што цікава, так як з гарыламі будуць адны самцы, ну, атрымліваецца, што так. Это хто не ведае, пры адным з нашым праходжанні мы былі ў гарыл і там былі адны самцы. Я, правда, так і не высветліў. Мы па чым вызначылі, што гэта адны самцы па мянушках? Ці мы ім там падглядалі кудысьці? Далёка нешта. Схаваныя яны тут такая, гэта ласі. Ну-ка, давайте збегаем яшчэ. Можа адразу у сторидж. Так, нас крые пасля 3-го вольеру. Не, падаецца ж пасля 4-го, не? Так. Ну-ка, завантажанне. Ніфіга не знайшоў, але гэта хрень, якую укалоў мне док, падобна тоже таксама нехіла штырыць. А адчуваецца горш, ніж пасля будь-якой сінтэтыкі звератка бажывілюць. Окей. Бажывіліць гэта што, вар'яцеюць? Так, у гарыл самкі нашмат менш і візуальна адрозніваюцца. Оу, я зразумеў. Ты хочаш сказаць, яны прыгажэй. Ты гэта хацела сказаць.
Я думаю, что ты гэта мел на увазе. Ты что, тебе не падабаюцца самцы гарыл? Я думаю, нам трэба паговорыць на эту тэму. Ну что? И что это? Ага, я не то натиснул. Так, тому што ў іх Валеры быў сцяг. Ага, я зразумеў. А яшчэ яны спявалі UMCA. Окей. UMCA. О, здоров, Хэнк. Так, колькі вас там? Ну що, б'юцца? Так, добра, бяром цабэрак. І адразу гук. О, вы такие вы, да. Аспен, Хэн и Фим. Фин. Ну, им подобное. Так, где у них тут это? Аре, окей. Хэнк. Фин. Так, только их это подглючило. Ну, а ты есть и будешь? Аспин. Придурочный. Не, что его это самое калашматить. Аспин. И он же один еще не ел. Ну давай. Блин, я зразумел, він карацею над мяне тікає. Треба дать ему это самое подъесть и стать. Уже есть еще есть. Стой! Сволота! Не, ну... О! У меня атрымалось, офигеть. Я уже думал, уже треба идти за транквилизатором. Так, тут сам кіласёў без рагоў. Карацей, все зразумела. Ну, ці гульню рабілі нейкія людзі не вельмі дасведчаныя ў гэтым пытанні. Але ну ты ж робіш гульню пра зоапарк, ну я думаю, што трэба было бы хоць крыху нейкай разнастайнасці. А можа яны іх трымаюць асобна, каб яны тут увесь час не размнажаліся. Так, галдэхі. І кроў. Ну, кроў можа быць цяжка, да, сабраць? Ну, чаго ты крычыш? Так, 2. Так, это Аспин, да? Аспин. Ой, гэта якраз такі хворы. Ну. Чего ты не колешь? Это что? Это бахники? Бачите, кроу подвисла. Нібито він набрав чи не набрав. Добре, я сподіваюся, що я не взяв його кроу. Ну так, бачили, нечто подвисло это самое у його анімація. Так, кроу, ну все, третя галдеха. Дик тільки будемо Аспіна збирати. А сенс остатніх, яны не хворые. Але ж гэта зноў такі, пакуль мы не наторкнемся на сітуацыю, калі акажацца, што тут будуць з рознымі хваробамі. Так, кроў і гаўняткі. Все, погнали.
Тэмпературу ж не памерыў. Так, у гэтых усё добрае. Я бачу. Трэба Аспіна шукаць. А, ну з тэмпературы ўсё добра ў яго таксама. Что там? ЛНП, лосихи не патрэбны. Тут рогатая тусовка. А ён сёння за старном, таму сядзіць, астатніх чакае. Такая у яго незавидная, конечно, лёс незавидный. Так, ну что, все, погнали здаваць галдэхі і кроў. І рабіць лекі. І адразу рабіць гэты самы, напэўна, ін'екцыі смяротныя. Я думаю, што без іх ніяк. Будем зараз ловить яшчэ лося, монстра. Карацей, у гэтым засадзе з жаночых асобін только Сара была. Ну, у жирафаў там не разобрацца было хто. Жирафы, пінгвіны ж таксама не разобрацца. У пінгвінаў былі дзяўчынкі. Ну, мінімум яны былі па мянушках. Так, глядим. Угу. Значит, у нас на гук и на галдэхі. Гук, галдэхі — гэта алергія. Гэта алергія. Робім. І летальная ін'екцыя адразу. Я не ведаю, як уже з запасом. Каб уже можна было калі што і не пацэліць. Зараз бахне. Не? Дзверы. Яны перасталі выбіваць дзверы. Што это за монстры такія? Я думаю, што яны зэканомілі на мадэльках. Усё можа быць. Тут, у прынцыпе, шмат на чым яны наэканомілі, трэба прызнацца, да? Так, вось гэта. Ну, мы толькі яму сандалем адразу з'явіцца монстр. Што лагічна. Видите, там некі лётае, ці што, ён падскочыў, я бачу, наверх. Во яно. Ты што, я не патрапіў? Я ж патрапіў. Бля, ён выглядае, конечно, страшно. Ну, я зараз дакладна патрапіў. А да гэтага што было? Дзве у што? Ой, сюды ідзе. Ён нагадвае з аднаго это самае фільма, ой, монстра. Там таксама чэлікі, карацей, заблукалі ў лесе недзе ў Скандынавіі. Я думаю, вы глядзелі. Заблукалі недзе ў лесе, і потым ноччу іх нехта ганяў, некі дух леса, тыпу нешта, там быў некі лось. Ой, што гэта? Як ён мяне еш унутры сядзеў. Ён мяне, тыпу, неяк дастаў, нарыгаў. Ой-ой-ой.
Йотун, ну можа, ну, а можа, дарэчы, ён это і быў. Ну, карацей, там кіно было, і там была вось такая вось пачвара нейкая, на... Там быў цэлае паселішча было, у якім было цэлае паселішча, у якім яны тупо пакланяліся гэтаму Йотуну, як ён там называўся. Карацей, вось падобная хрэновіна. Як вось іх збіраць толькі, вось, незразумела. Але гульня для таго, хто не гуляў гадоў 15, вельмі файная. Гэта Дэнчык гаворыць пра гэта сам. Ну, цалкам так. То бок, уся справа у тым, што мы ўжо такі ўжо наеліся, тыпу, у якасці. Там мадэля, карцінак, графонія, рухавікоў. А так, калі не зважаць на розную фігню, увагу, то гуляць можна. Дарэчы, у стрымоў у гэтым сэнсе ёсць плюс. Ведаеце, што імаверна, я бы адзін у гэта не гуляў. Тыпу, я бы, можа, пачаў, такі убачыў бы гэта ўсё такі, пайду я лепш, што іншае пагуляю. А так ужо як бы гуляеш стрым і, ну і стрым, гуляешся, людзі з табой глядзяць разам, да, і ты ўжо такі, ну, гуляй гульня, неблага, і падаецца і прыкалдэсікі нейкія ёсць у гэта ўсё. Так што, ў прынцыпе, кажу, што... Ой, цабырак. Вось такая вось нейкая гісторыя. З метро, калі ты скідаў гаўняхі на поезд, там два адсекі. Адзін для гаўнях, а побач намалявана нейкая шматножка. Магчыма, трэба забіць монстра і дастаць паразіта гаўнасосам. І можна занесці яго на поезд. Галава працуе, я тобі скажу. Слухай, я не подумал. Я подумал, что там паразит, у сенсе, ну, что мы, типа, проверяем говно на паразитов. И все. И я думаю, в этом сенс. Тому там... ну-ка, давай. Мы не спробовали ни разу достать паразита. Гениально. Гениально просто. Гляди ты, Змітрок, малайчына, дай бог тебе здоровья. Вось я на что. Так потім зараз з'їздимо до слонов і до Валабія. Говносос. Мне подобається это слово. Ну все. Ну тоді вже може якийсь говносмок. Ой, смок, пробач. Я не то саме, ти ж видиш. Так, а як вон ти достать? Бачите, лежать. Так, говносмок. У сенсі смок. Короче, я не это саме. Я не адмыслова, так атрымалася. Ну-ка, давай. Слухай, ну ты малайчына, конечно, з метро. Голова. А вось што нам за гэта будзе цікава? Вось гэта, канешне, да. Зараз мы тады поедем по гэтых самых усіх. Мне гэта слово больш не падабаецца. Віктор, я бы ў жыцці не здагадаўся шалець. Дык і я нават пра то не падумаў. Я думаю, ну тыпу, што мы здаем гаўно на паразітаў. Усё лагічна. Мы здаем гаўно, там намаляваны паразіт, усё, ніякіх пытанняў. Тым больш там два гэтых адсекі, і ў кожныя два адсекі нешта ўстаўляецца з гэтага гаўнасоса, і ўсё. Я, ну, як бы нават не падумаў, што ім можна нейкую іншую функцыю выконваць. Так, ну што, давайте тады пад'едзем, пазбіраем усіх астатніх. Я, правда, не видно, што гэта ўплывае. Ну, гэта ж на нешта ўплывае. Так, едем тады да слоноў. Зараз адблагаю. За гэта, як і заўсёды, будзе грамата з падзякай, але без прэміі. Усё правільна. Ну, мы можем яшчэ яго нік усе разам это самае праскандзіраваць, да? Змітрок. І вось тым самым ухваліць яго важнасць для нас. Ну, выглядаю я, конечно, уже хранавата. Так,
Мы у слоноў. Ай, не знаю, на той націснуў. Паспяшаўся. Змітрок голова, ну. Не кажи. Так, Змітрок, ты вось у Ютубе, там у Твічы табе пишут усе пишут, усе написали, что Змітрок малайчына. Итак, я пагаджуся, что пакуль не зразумела толькі для чаго. Так, для чаго мы збіраем. І зараз да Валабі. Короче, есть подозрение, что все ж таки Сару треба было ратовать, да? Вы хотите сказать? Так, а можно за говнососом поехать? Регана, 8 мовчи. Так, зараз у нас Валабі. Ці у Валабі... Почекайте, ці у Валабі не було. А у Валабі не було. Мы забивали только слона. Слона и лося мы только забивали. Ну, все, ну все, так, нам треба у хаб ехать. Так, давайте говносос скину. Так, едем у хаб. До пингвинов мы еще не ездили. Это наступный будет пингвин. Може біофільтр треба буде почистить? Може там що-небудь? Hey, Paul. Are you here? О, жонка прийшла. Paul, I brought breakfast. The meat you gave me was incredibly delicious. Gina had 3 servings. And I promised to take the rest to her beloved daddy. Oh, someone arrived. Hello. Do you work here? Hey, what are you doing? Let me go! Good morning, Paul. How was your night? It's time to feed the mother. Wake up, Paul. Mother likes her food to flutter and squeak. Don't worry about Зараз your ми матір wife. хоч I think убачимо. she'll make a great dessert. Really, Paul, you didn't think that after everything you've seen, I'd let you go. Uh-oh, looks like mommy is particularly hungry today. А, розумію, маті там. Tell mother. Ой, Bon appetit. яка жудость. Так, ось такая каратей гісторыя, народ. Ну, на другі заход мы уже не поспеем докладно. Да як так-то? Ну што ты будзеш рабіць з гэтым усім? У сэнсе новая тварына. Жирафа, так у нас же была жирафа. Нам усіх пооткрывали? А, он усіх нам просто показывает. Уже продолжить, уже плюс, уже плюса уже не ведаю кольки. Ну, все, апошний заход и все. Кольки можно, мы, все. Апошняя спроба. Спробуем. Обяцаю, апошняя, все, и больше мы не будем гулять у эту гульню. Але я повинен поспробовать. Да уже протягиваем уже все уже. Давай, худший, давай только усе скипаем усе размовы. Paul, you entered here who knows how long ago.
You're not answering calls. I'm worried. Рыбса убери. Так, почекайте з рибсами. Ну-ка. М'ясо карате, як я зрозумів, Lily, говно. sweetheart. А Sorry. можна пропустити Didn't hear you якимсь right away. розмову? Everything's okay. They put me on probation, but I had to start immediately. You should just go home. I'll be back in the morning and tell you everything. Змітрок, это не Oh, ти but I поламав, saw все them добре. lock you up. Это уже третє проходження, not це normal. четверте. Ми Yeah. тільки на четверте It's just проходження, protocol на here. третє, з They твоєї took away my phone з твоєї and made me допомоги sign an NDA. зрозуміли, що нам All I have to гэтих do is feed and черв'яков treat збирати the треба. animals. Oh, and by the way, there's plenty of meat here. I want my girls to finally eat normal food. I'll be right back. Don't go away. Так, погнали. З кого лекі зробимо? З рипсів лекі? Чому? При чому тут рипси? Так, куди? Сюди. А, з черв'яков лекі? А, може бути, до речі. А що коли замість м'яса класти городнину? Take this. Give Gina a kiss from Daddy. It's time for me to work. Все, хопить. Больше проходження не буде. Все, мы не доведаемся, что буде, коли покласти туди замість м'яса городнину. Я думаю, що просто нічого не було би. А, там вазок стоїть. Ой. Я навіть не ведаю, до кого пойдемо. Вегетаблисы. Хербулики. Хербулики. Я думаю, покуль достатково. Тіні, давайте одразу все возьмем, каб... Чорт, вот тут не зразуметь просто, что паскарае сюжет, да? Что конкретно? Вяртанне ў хаб? Ці просто любы пераезд з лакацыі ў лакацыю? Падаецца, новых нікога, бегемотаў мне не показалі. Так, давайте яшчэ раз паглядзім. Усё тое, што мы павінны знайсці, мы павінны знайсці. В этой шафе яна возьме адзенне. Гэту шафу адчыніць. Я баюся, што гэту шафу можна будзе адчыніць толькі праз слана. Але, ну, я спадзяюся, што гэта не так. Што мне не трэба будзе канкрэтна камусьці ісці. А можа трэба будзе. Ой, халера, халера. Давайте глядзець. Ага. Рыла, пінгвін, жирафа і слон. Я боюся просто это самое. Не хочется напортачить. О, інтрафог, нарешті попав на нову хвалю стримов от пана Руді. Давно не бачив. Здоров, рад бачити. Ну, давно я не приходив. Так, ну что, давайте, будем зараз каратей тады гонять пингвины маленькие, просто проблема, что их 6. Типульки их там. Погнали. Так, давайте, поеже, утинка. Так, пингвин. Бля, рыба. Тады едем не до этих, а давай до... А рыбу ты не взял? Ну, голова дурная. Ты же мне написал, рыбсов возьми. Возьми рыбсов. Я рыбсов и не взял. Я спадзяюся, что яно все ж таки сюжет рухаецца пасля сканчэння канкрэтна вальера, а не просто вось я туды-сюды паганяў і тыпу у мяне ўсё пачалося. Паглядзім, кто-то з'явіўся, не з'явіўся. У любым выпадку, пакуль мы не, я думаю, не зробім першы вальер, нічога не пачнецца. Што за лакалізацыя? Украінская лакалізацыя.
Ну, калі хто бы, конечно, зрабіў беларускую хутку, хоць камп'ютарную, хоць эту штучную, было бы добра. Так, рыбсаў. Так, хутенька, у нас няма часу. Нам трэба зруйнаваць праходжанне. У нас няма часу. Пінгвіняты. Скрымеры? Да, тут хапае усякага. Ну, прям скрымера, ну, калі яны выбіваюць дзверы і крычаць монстры, ну, на першых разах мне, ну, мяне аж так, аж ператрушвала. Скажем шчыра. Так, давайте погнали. Рыбсы. Так, трэба 2 з 3. Ну, рыбсы нейкі непрыгожыя, конечно. Окей. Принятие. Готово. Выходим. Раз. Выправляем вагонеточку. Все уже до автоматизма. Погнали. Зараз будут телефоны. Night Zookeeper, Paul Connolly. Гучыць страшно. Думаю, что гэта гульня не для мяне. Я потым уражаюсь моцна ад гэтага. Разумею, не для ўсіх. Я пропускаю. Даруйте, да? Мы уже с вами уже 4-й раз гуляем. Я думаю, что уже можем пропускать. Это жонка телефоновала, что шукае Сиджея. Так, док показал мне усё абсталяванне і растлумачыў усе задання. Важны момант я запісаў па пунктах, каб нічога не забыць. Прышчэпка ад паразітаў зроблена, я спакойны. Док кайфовы. Падобна, што мне упершыню пашчасціла з працай. Мне для цябе хреновыя навіны. Так, забіраем. Рэдзікс, гэта добра. Рэдзікс гэта нам на летальную зброю. Так, ну надавалі, нормально. Самкі гарылаў прыгожыя. Рыбы непрыгожая. Сістэма каштоўнасцяў рудзі папоўнілася. Ну, вось бачу, усё дзякуючы вам. Зразумеў, хто прыгожа, а хто не прыгожа. Ласкаво просім у вольер. Ажно 6 штук их тут. Ну, на самом деле, да. Так, берем рыбсов и берем температурник. Ой, температурник. Гуковик. Так, усіх вітаю. Вы на канале это самое доглядчик зоопарку. Поливаем. Воу, робим 360 градусов перед гэтым. Коко, Шанель. Есть. Мисти. Есть. Дейзи. Есть. Луна. Есть. 4. Коко, Луна, Мисти, Дейзи. Будут усе есть эти... Нехто уже есть и не хочет. А, ну это такие, повольненькие. Не убягуть. Так, у всех зелененькая. Окей, я зразумел вас. Теперь берем... так, это складываем. Так. Так, кроу и соборок на место. Говносос. Ой-ой. Так, самкі пінгвінаў, здаецца, таксама меж за самцоў, але не так выразна, як у гарыл. Вы на канале Містер Біст, і сёння мы кормім сапраўдных жывёлін. Так. Ну-ка, можете прыгалубіць? Не хочу.
Отчапися. Товарищ. Не перешкоджайте навуковому процессу. Вы перешкоджаете прогрессу. Яны нешта... Вот чаму я не хотел ісці до пінгвінаў. Мне зараз их тут усіх лови, усіх это самое. Мисти, давай табе хоть кольну. Это будет долго. Зараз мы будем их 3 годины годить. Давайте, давай. Конко. А, Коко. Конку. Мисти. Коко. Стой. Лера, только не текай, Луна. Мисти, Коко и Луна. Там один ванітнуў. Гэта нарм, гэта не нарм. Ну, ён хутчэй за ўсё хворы. Так, Мисти, Коко. О, Дейзи, иди. Давай, моя цудоненькая. Давай, моя малышечка. Давай. Зашмундзілася. Дейзи. Я уже заблытаўся. Іх тут 6 штук. Записывать трэба. Вы можете побачыць, як Рудзі прафесійна галубіць пінгвінаў. Галоўнае, каб пінгвіны мяне не галубілі. Так, Коко ёсць. Мисти, Рокі і Тінкер, мне падаецца. Гэтыя два. Ага. Я так сам... Я зразумеў, тут і тое, і гэта. І з усіх адтулін. Ну вось гэтых хворых складана. Яны не ідуць спаць. І іх, падаецца, прыйдзецца толькі вырубаць. Ці не? Ці Рокі пойдзе? Не, это Рокі просто ад мяне цікае. Рокі, дай прыгалубіцца. Рокі. Блин, придется идти это самое. С кожной жывільны свае, конечно, нюансы. Цікаво, у пінгвіна супраць такие месцы, я подумал, ну. Так, давайте одразу сдадим галдэхи. Падаецца, галдэхи я все-таки усе собрал. Трэба записывать. Але падаецца, все-таки Тінкер и Рокі засталіся. Давайте поглядим одразу. Да, галдэхи я все собрал. О, Рокі. Нам трэба Рокі. Кроу трэба ўзяць у Рокі и температуру у яго памерить. Так, нам транквилизатор. Летальных ін'екцій одразу треба зробити. 2, 3, 4. Справа такая, що тут в любой момент можуть повилазити. А, Кроу. Кроу. Ці я Кроу здавав? Я не здавав Кроу. Кроу, моя грозная Кроу. Ту-ту-ту. Ага. Так. Тінкер і Рокі. Ну, Тінкеру можна не робити, тому що ён не хварэе. Зноў ж паўтаруся, мы яшчэ не сустракалі такога, каб было 2 хваробы розныя. Паляўнічы на пінгвінаў прагне да крыві. Гучыць жудаснавата. Так, гэта мы кладзем. Бяром вось гэта. Tranquilizationables. Ты хто? Мисти. Так, нам трэба Рокі, так? Тінкер. Коко. Дейзи. А ось Рокі. Так, все, чекаем, ён зараз засне.
Котка ізноў кусаецца, ай-ёй. І тэмпературку адразу зараз його треба паміряць. Галоўнае, каб за гэты час, пакуль я туплю, не з'явіўся гэты самы. Так, это мы кладзем, это мы бяром. Тэмпературу трэба мераць толькі ў яго. Так, у яго і тэмпература. Так, усё, мы у яго ўсё сабралі, кроў сабралі, зараз даём кроў і бяжым па это самае. Не з'явіўся рэвізор зоапаркаў. Так, бяжым. Так, кроў здаць. Поўны набор. Тэмпература кроў галдэхі. Тэмпература сальмоналез. Сальмонелёз. Я не памятаю, у нас под сальмонеллу асобна нешта ёсць? Не? Чекай, еще раз. Сальмонеллез. Бактерия. Ну, значит, бактериальная. Ну, гэта атрымліваецца. Бактигард. Правильно все? Мы зараз поглядим по... возьмем укол. Ну, так. Так, это я. Блин. Кожны раз мяне гэта фіговіна пужае. На табе, паскудзіна. Ці няма сэнсу страляць, пакуль ён тут стаіць? Не, ёсць, глядзі, нормально. Одно хп уже знялі яму. Ну шо ты там, жаба? Ой, мяне не трэба. Не чапай пінгвінятаў. Поскудь. Всё. Ю, і нават пінгвінчика выратаваў. Ля. Так, бактыгард. Давай бактыгард. Трэба ж малога яшчэ выратаваць. Типу, о, руки. Ну, чего ты? Я ж... Оп. Так, достать это самое. Амаль професійна. Ну. Уже 4-е проходження, уже ж пора уже. Пора уже трохи разобраться, як это працуе. Так, достаем. Ой. Вы вылікалі усіх тварин. А, мне треба покласти шпендель? Не? А, двери ж выбиты, я ж двери, все, зрозумів. О, телефон. Ось калі його пропустить, тоді... А, гэта босс буде зараз телефонувати. Night Zookeeper, Paul Connolly. I'm sorry, man. I have... What's with them? Oh, yes. Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Цікаво, що за зусім дрэнную канцоўку нам новую жывёлку далі у той раз. Да. За 2. Якраз таки нам і далі 2 новых жывёлкі. А за гэту не далі. Трэба ж скінуць гэтага. Фекисы. Галдыхи называются фекис. Так, забираем. Погнали. Так, теперь едем у хаб. Ну что, будем спадзявацца, что у нас атрымаецца. Нам называется феписы. Нам трэба 60 фекисов. Гульня выдае ўсе 60 фекисов. Фисис? Фисис читай. Подказывают, что читается как фисис. Я читаю як фекисы. Все, ничего не ведаю. Так, давайте дзяўчынку. Давай, выезжай. Я такие, what the fuck? Ось і поговорили. Ти будем зараз ще раз тут. Так не реалістично. Можна одразу здимати, може навіть телефон не подимати. Да, будем ратовать. Яна будзе нам дапамагаць. Код ад дзвярэй. Я думаю, не ад дзвярэй. Код ад кампа. Яна павінна нам дапамагчы знайсці. Так. Ось. Мы даведаемся код. Мы адмыкаем. То бок нават калі яна прачнецца, то па сутнасці у яе не, дзверы яшчэ не будуць адчынены. Окей, дзверы мы адчынім калі яна прачнецца. Яна прачнецца, мы адчынім дзверы. То бок нам зараз трэба далей ратаваць жывёл. Вось, каб яна нас не закрыла ў прыбіральні да гэтага моманта, мы павінны паспець некуды далёка прайсці. Там ёсць такі момант, што на гэтай дыскеце гаворыцца, што так, fish, vegetables. Усё дастаткова, я думаю. Ой, спускай. Давай назад. Што па нейкіх там даследаваннях, што лекі можна зрабіць, яны спрацуюць на тым, хто ўжо цалкам ператварыўся. Магчыма, мы, гэта даведаўшись, мы зробім так, каб мы ператварыліся, і яна нам уколіць гэтыя лекі, калі мы іх зробім. Ну, нешта такое, я думаю. Нейкім такой логікай будзе ісці. Ну што, да каго? Да гарыл? Давайте да гарыл, даўно ў гарыл не былі. Карацей, што мы зараз ідзем па тым жа самым маршруце, але ў нас ужо ёсць змяненні, якія могуць змяніць саму сітуацыю. Філіп, не дури галаву. Так, давайте гатуем. Мы у гарыл. Оу, это я столькі прывёз. Аж по 9 кг. Ну ты зараз спробуй адрэш. 9-я частка. Ну так. 2,5. Так, это прыкладна 4,5. О, глядзіце, упершыню у мяне не атрымалася. Давайте выдалим. И еще раз.
Так, 1 кг. Ну так я вам скажу, ты же попробуй. Ну так, больше-меньше. Что такое, Пилипка? Тихо. Так, 2,5. 3, это вот этот не так. Не так. О, нормас. Возьми дискетку, я поспею, мы ее возьмем. Коли она уже там прочнется, тогда и возьмем. Так, окей, окей. Все, погнали. А. Што, шикоўны план, пэўны як шведскія вусы. Все будзе ок, все будет добра. Мутаваўшых жывёл можна вылікаваць, мутаваўшых не. Все, мы і прычым што ну карацей не. Карацей не. Я слухаю, можа телефон будзе звоніць. Потому что нам трэба любые гісторыі, любы момант, каб пасунуўся гэты самы сюжэт. Блядь, не то слова цісну. Зноў паспешаў. Так, усё так, мы ўжо спрабавалі сёння. Нібыта, сапраўды, монстр з'явіўся не адразу, калі мы дадавалі мяса. Але ўжо мяса мы дадаваць не можам, таму што мы Сару выратавалі. І цабэрак, і... гук. І гукавы пістоль. Здароў, братва! Шо вы, Декстер, Сэр Пеппер? Шо вы тут разбіраецеся? Хто у вас тут Данжен Мастер? Вы вырашылі? Тор кушае так упэўнена. Ну што тут, альфа? Тыпу загнаў усіх пад гэты самы, пад шконку. Чакаюць, пакуль ён паесць. Так, дзе чацвёрты? Спіць? Не? Не. О! Чиф, пэўна. Дзе-то недзе хаваўся. Так, усё. Ва ўсіх гук. Окей. Так. Это покласть. Это взять. И... Ой-ой, не то я. Тора не поспею снять. Алера, как тебе? О, голдыхоню наклал. Так, Декстер. Чиф. Дык можна паглядзець, куды канкрэтна Чиф адкладзе. Глядзі ты. І вось гэта яго галдэхі. Я крычу. Ой. Карацей, у нас хвары адзін. Кажуть, што з крыві нешта мне падказвае, што кажуць, гэта самі мутанты. Не, гэта было. Пра мяса было. Пра мяса было, і гэта было ў падказках, што мяса супакойвае іх. То бок яно не спыняе, яно не робіць там, што іх не з'явіцца, але яно супакойвае. А так, як мы не можам даць мяса, калі яны ўжо з'явіліся, значыць, мяса трэба даваць загадзя. Ад загадзя мы давалі, і сланы... Я сланам, падаецца, мяса даваў, і там сапраўды яны не з'явіліся. Ой, з'явіўся ён, але потым. Ну, тыпу, прям... Шо это, Тор? Кроў. Ой, бежим. У нас ёсць час, пакуль ён там это самае. Тэмпературнік пакласці.
Плаці кроў. Хутка. Нам толькі тор трэба. Не будзем марнаваць час на ўсіх. Оп, паспеў. О, прачнуўся незадаволены. Цікаем. Так, ці з'яўляецца мегапаазёрскі мутантам ад паазёрскага? Ну, гэта пытанне з зорачкай, я лічу. Так, тэмпературу памерылі, гаўно сабралі, кроў сабраў. Так, все. Я думаю, што адразу можна да стоража забегчы. Мы ж высветлілі, што гэта эвалюцыя пакемона. О, можа быць. Так, глядзім. Мамантаў, Ваня, здароў. Так, окей, это ўсё, это добра. Так, тэлефанаваў док, патлумачыў мне дадатковае заданне, адказаў на ўсе мае пытанні. Праца супер, жывёлы мілыя. Няўжо я сапраўды ўпершыню першы, хто адгукнуўся на гэту вакансію, зняў вяршкі, як кажа моя матуля. Ну да, вяршкі яшчэ ты зняў, конечно. Гэта называется пашанцавала і як нябожчыку. Тут тэлефанаваць ніхто не будзе? Не будзе. Всё. Цікаем. Так, здаем гаўняхі. Фекісы. Кроў. Глядзім. Дыагностыка. Я не ў таго кроў взял. А чаму я думаю, что это Тор? А чаму вы мне не сказали, что это не Тор, а Чиф? Да пофиг. Так, температура и кроў. Температура кроў это эрлихиоз, эрлихиамурис, а кроў гэта... Ой, а температура гэта просто респираторка. Так. Инфекции кровотока, ротовируса, грипп. О, не, ладно. Не будем заниматься этой фигней. Нам треба Чиф. Не у того. А чому я думаю Тор? Ну, зараз з'явиться это самое. Мы будем бегать туди-сюди. Так, галдехи нам уже не треба. Одразу треба взять револьвер. А, и он только с летальной инфекцией. Инъекцией. Зараз будем ходить за им. Ну, будем сподеваться, что он ляжа. Не, так это пакуль одна, а потом будет доброе. Я сподіваюся, ён ідзе паспаць. Трэба было это самое взять, транквилизатор. Ну, орех ад'еў, дык ад'еў, конечно. А Тор зноў спіць сабе. Ось так. Малайчынка. Нік пузо ў яго, так бачылі, выкруцілася. І вярнулася зноў. Так, все. Так. Говно Channel осуждаю. А кого ты уже осуждаешь? Кого и за что? За отъеденные сраки угорыл? Я так само осуждаю.
Як яны так на траве такія сракі ад'елі? Пытанні ўзнікаюць. Так, усім, калі што, нагадваю, што стрым адначасова ідзе ў YouTube і Twitch, так што каму як зручна, тым карыстайцеся. Значыцца, кроў і тэмпература. Кроў і тэмпература — гэта у нас эрліхіоз, эрліхія мурыс. Эрліхія мурыс, там ёсць асобная, там напісана ад эрліхі мурыс, релівакс, вось яна. Ой, адразу давайте, тут трэба адразу ляпіць этой самыя летальныя ін'екцыі. 4 штуки хай будзе. У нас яшчэ одна ёсць, то 5. Лясня? Не лясня? Не ляснула. Люцый, няўжо монстра не будзе? Ну, ён можа з'явіцца крыху пазней, канечне, калі мы уже улепім. На любы момант, у прынцыпе, можа з'явіцца. О! Прямо тут стаіць. Так, мы яго вылечылі, але з'явіўся гэты самы. Так, давайте вспоминать, што ён тут. Як ён выглядае, гэта пачвара. Що лётае? Я уже не памятаю. Так, это чиф. Дзе яно? Просто галоўнае, ну, як бы яшчэ ў гэтым праходжанні пажадана. О! Мерзоцце. Иди сюда. Все. Зато не дали ни водной горылки забить. Так, это покласти. Треба говнячек взять. Высмоктать. Так, усё. Пераходим. Ну ты глянь, як наблатыкаўся. Ну, это табе не машинами кіраваць у гульні, разумееш? Тут умець трэба. Ой-ой. Так, ситуация погоршается. Это мы памятаем. Так, берем. Опа. Ништячки. Алексей, это я после 12 годин працы. С такими руками все может быть. Ну ты это там себе, биражи. Не трэба так. Так, загоняем, едем у хаб. И начинаем сюжетную эту самую. Сюжетную галину. Галину. Так, давай. Так, мы же все зарабили, правильно? Правильно. Ну, 12 гадзін яго насосам арудаваць, ведаеш, гэта таксама праца трэба. Что она там? Так, она уже там. Она уже двери уже дзяўбе. Забираем руку. Забираем руку. Здоров. АСМР бороды. It's okay. I won't touch you. I'm the night zookeeper, Paul Connolly. And you?
Sarah Watkins, investigative journalist for Pine Valley. Thanks for saving me. Too bad I Мне can't return the толькі адно favor. падаецца ўвесь час, That's okay. што яна, калі You're the вісела, night у яе zookeeper, былі which светлыя means валасы, you're a а не guinea pig. чорныя. They gave you an injection and induced some parasite. What? How do you know? О, можна пропустить. Маті, дай пропущу. Все, она пошла. Так, читаем КПК. Так, тестуем экспериментальные препараты на вось. Это то, что я говорил, что тобто организм мае остаточно мотиваты. То бок він повинен пераўтварыцца для того, каб можна было скарыстацца лекамі. Это может быть это подобное нечто, да? Так, берем дискетку. З ёй мы праглядаем усё, правильно? Disgusting face. A pure maniac who lacks a Я думаю, что ось з телефоном так само. Типу, можна потелефонувати Джонси, я каже, лепш потім ментам, тому я давайте ми Fantastic. приховаємо. Computer, but no data. It seemed. Зараз усе буде, мать, у мене все є. Floppy disk? Where'd you get that? I Ось found це it вже in one of the новеньке. Well, lockers. of course. Here's the password. Damn. You're not a hacker by any chance, are you? Not even close. I can guess the password only if I know who came up with it. Damn. Then we're at a dead end. What is this? Time to deal with another mutant. Fuck. Let's still call the cops. At least they'll get us out of here. I'll think about it. Дик ти що, все? Типу, час ратувати ще одну тварину. А де мій предмет? А телефон? Damn. The phone did die after all. То бок телефон у будь-якому випадку би розрадився, то бок його треба можна було спокійно жонці потелефонувати. Так, що там? У нас в сертифікатах кодів нема. Почекай, гэта неяк звязана з гэтым CG-ем. Это ж дазволіць. А то... Ну, я не думаю, що гульня тут ажно такая, що нам тут треба буде некае расследаванне праводзіць і шукаць паролю, і он недзе павінен быць вось так. Ну і што ты глядзіш на мяне? Я наступны раз, як я вярнуся, я ўжо буду ў такім стане, што будзе бяда. Ты ўжо мяне зноў прыбіральні зачыніш, і ўсё, я больш спрабаваць не буду гульню праходзіць. Так, нешта магло змяніцца пасля гэтага, правильно? Нешта магло змяніцца, таму я думаю, што зараз трэба пільна сачыць за усім. Я прабягуся па ўсіх месцах. Машына яшчэ не прыехала. Падаецца, машына якраз таки, калі прыедзе, гэта будзе кепскі сігнал для мяне. Так, в фільтрах нічога. Ну, пэўна, поедем, да? Тады просто поедем до наступнай. Типу, потому что нехта зароў монстр, і ён сказаў, ну гэта мне трэба даследаваць наступ. Ну, типу, гэта мне трэба разобрацца з наступным. Так, што? 5 хвілін не чапаць гаўно цмок, ты што нарабіў? Ваня, пра што гра? Гэта, типу, зоопарк з жахамі, і нам трэба высветліць, што тут адбываецца, і пры гэтым выжыць. І, карацей, вось, ну і, в прынцыпе, ўсё. Так, я думаю, што калі мы поедем до якіх жирафаў, нам хопіць там усяго для іх. Ну, поехали. Я спадзяюся, мы можа... О, очистить биофильтр. Задача. А, гэта, напэўна, мы выканалі. Дзе гэта пароля можа быць? Чорты ведае. Задание оновлено. Нагадувати інфіковану тварину. Это все зрозуміло. Добре, давайте.
Так, мы у жирафаў гатуем. Так, 3, 5, 6 і 6, ну гэта умоўна. Палова. Ну так, плюс-мінус туды трапіў. Так, паўтары. Паўтара. 3, 8, там амаль што 2, трэба менш паловы. Нормально. Нарезали. Погнали, ребятки. Ой-ой-ой-ой. Ну, типу, пароль, калі мы не знойдзем, ну, на станцыі, калі нам там мы не патэлефануем, мы нешта такое не зробім, мы нічога не прасунемся наперад. Ці спадзявацца, што мы прыедзем, а яна скажа, ну, я там нешта знайшла, але гэта, ну, так, яна не працуе. А, трэба ж ехаць, што гэта я? Ой. Телефон не? Не. Так, сгоняем все равно у сторожку. Ну, руки у меня уже выглядают, ну, зусім недобро. Так, штосьці пагана себя адчуваю, док зателефанаваць не магу, телефон дае, можа толькі прымаць званкі. Здаецца, мяне зараз званітуе. Ну да, мужик. Ну, сабе нічога ўкалоць нельга. Неяк спыніць гэта нельга. Так, ребята, берем цабырак и гук. Гук обовязково, потому что они бегают як гэтыя. Ну, не дуритесь. Давай-ка. Ну, как не разбеглись. Так, добра. Теперь за температуркой. Ось у этому УФ ліхтар, скажу яшчэ раз, ніколі так і не скарыстаўся. Навошта ён? Можа нешта можна ўбачыць. Можа адразу ўбачыць, у кім паразіт. Але што гэта мне дасць, калі я нават даведаюся, у кім з іх сядзіць паразіт? Нічога. Что, чилить? Типа поели, все добро. Так, никто не хворее. Окей. Калі, каб прасунуцца па сюжэце трэба 100 разоў памерці, то не цікава. Згодны. Ну, як бы гэта 100% апошце. Не атрымаецца, значит не атрымаецца. Кроу. Берем, давайте. А у меня транквилизаторы есть? Нема. Кроу. Гук я записал. Галдэхи собрал. Ой, ж галдэхи не збіраў. О, як вы усе добра лягли. Давайте-ка не устаем. Худший, пакуль ляжаць. Ну.
Давай, давай, давай. Ляжи, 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 мой солоденький. Ляжи, ляжи, Масюк. О, все, добра. Колер нейкі дзіўны, головой не телепая. А, колер, кулер. Ці як? На імя Клео, я зразумеў. Кроў ёсць. Давай гэта мы тады хоть повесім. Гаўнешкі трэба сабраць і ўсё. Так, 2. Так, там нехто это самое у чаті. Пэўна, бот піша. Ой, что, сердце прохапило. Себе уявляете, это что, взрост уже? Так, галдехи, это все. Да, конечно, яны что там, может, все здоровые? Да не может такого быть. А, все правильно. Цікаво, што за камп'ютер вісіць унутры ў цягніку справа ад выхада. Ці ён не актыўны? Злева ад цыркуляркі. Ці ён актыўны ў хабе? Это задачка на... Дык гэта, пэўна, гэтыя там, якраз. Это, напэўна, это самае, тут паразіты. Я аднаго ты не глядзіў, што камп'ютер ёсць. Мне, ну, добра. Так, я здаў. Ну, добра, трэба звярнуць увагу. У хабе паглядзім. Так, добра, во, що я хацеў? А, паглядзець. Во, кроў і галдэшкі. Кроў і галдэшкі, гэта каліт. Окей. Это что такое? А вось гэта не было. Эксперыментальная рэчавіна для знішчэння паразіта, што імітуе хваробы крыві. Гэта каб мутантаў лячыць. Гэта так, гэта пэўна, каб яны не ператвараліся. То бок, калі я ведаю, хто хварэе, я бяру яго кроў і з яго дапамогай ствараю вось гэта самае і яму укалываю, і ён не пераўтвараецца. Слушайте, можна паспрабаваць. Мы ведаем, это нам трэба... Хто? Пачакай. Хто там хварэе? Главное, каб ён не пераўтварыўся. Давайте паспрабуем. У нас Беау. У яе трэба ўзяць кроў. А ў сябе можна ўзяць кроў на аналіз? Можа, мы да гэтага дойдзем, таму трэба паспрабаваць. Так, каўнешкі мне не трэба. Трэба было транквілізатор взяць. Як я зараз у яе... О, нормально.
І колькі я ўзяў? Там прадметы, у меня павінны быць прадметы. Для збіральніка крыві неабходна. Ну вось яе кроў біау. Я спадзяюся, гэта яно. Пабеглі. Біау. О, вы з Англіі. Адчапіся. Як ёсць. Бео, як я правильно? Бея. Ён мяне перастаў чытаць праз дж. Йока мас. Так. Дык што я хацеў? У яе, то бок, нам трэба каліт. Правильно? Во, кроў тварыны з'явілася. То бок нам трэба чуму, ГРВ, релігіоз, сепсіс, лептоспіроз, менінгіт, гриб. Вось. Да? Давайте адразу, конечно же, мы скрафтим на усялякі летальны. У нас... Ці у меня там их хапае. По-моему, нарабіў так да халеры. Так. Тыпу, калі я ёй зараз уляплю біау нашай, то яна павінна вылечыцца і не ператварыцца. Чаму мне два толькі іх? Один. Ну. Яшчэ один трэба. Это ж яна хоць. И что? Не зразумеў я карацей. Імавернасць, што я зрабіў не тое. Так, ты не ўсё забраў. Гэтае, што з крывёй, адразу па 3 штукі робяцца. То бок і трэцяе яшчэ трэба уляпіць, правільна атрымліваецца? Дык як чытаецца? Чытаецца як бю. Дзякуй. Тут сапраўды. Во я уже дзе галава, два вухі. То бок зараз трэці, і яна павінна вылечыцца. Хухаль. Як хахаль. Беў я перакладаецца як хахаль. Так, это Клеа. Ну, бачно, что... там он... Так, круто. Ну все. Не, ребята, нешта не так я зрабіў, пэўна. Ім у мутантаў страляць трэба, каб іх вы... Так, чаму пішуць тых, што імітуюць?
А, ну просто придется. Что там, калит был, да? Складана. Там заўсёды калит. Ну, конечно, такое есть. У меня б калит был. І що зараз ще почварета з'явиться, да? Это не Билл? Нет, это не Билл. Конечно же, Билл. Ну, конечно. Серпарах Надалис. Ну-ка, где ты там? Вы бачили, где он? Он тут был? Ну шо ты? А, понял. Ой. Тихо. Нельзя дать себе прищучить. Ну всё. Так. Ну, як атрымалось, так атрымалася. Ну, що я можу сказати? Ну, типу, можна було б яго вилічити, да? Атрымлівається. Ну, у Эфы ты самы ліхтарчык, ён падка... Я думаю, я про это думаў, што ён хутчэй за ўсё пакажа, дзе ў кім сядзіць паразіт. Типу, хто ператворыцца. О, телефон. Можа нам пароля скажуць. Night Zookeeper, Paul Connolly. Hey, Paul, this is Mrs. Summers. Did you find anything? Во. Miss Summers, I'm sorry to say this, but it seems something terrible has happened to your husband. I found his hand. Just his hand. Oh, God. Miss Summers. Miss Summers, are you there? I understand. Може зараз you're вона shocked right підкаже now, по but паролю. please call the police. Tell them that I and the journalist Sarah Watkins are locked in the old zoo. Sarah Watkins? Seriously? Is CJ messing around with that slut again? Well, now everything's clear to me. Tell her that these idiotic pranks won't work on me this time. You found CJ's hand? А, все, мы тем самым зараз скажем, что это Си-Джей. Она такая, так я его ведаю. И все, и она скажет, так вот. Она сказала, я могу, ну, типу, даведацца пароль, калі б я ведала, от кого, ну, кого ён. И мы скажем, так это же Си-Джей, ты же его ведаешь. Она такая, ёкарный бабай, кажет, конечно, это же Си-Джуйчик. Ну, и все. И пароль на 3 секи скажет. Гэта ўжо было не пад... Гэтага не было, таму што мы камп'ютар не ўзламвалі. Я боюся, што нам гамон, да? Там фотка побач была. Вось гэта адзіны момант, што на фотка была, і яна ж не ўбачыла, што там Си-Джей ці што, можа, не паглядзела. Такая, Сиджик, Трыджик. Так, давайте выгрузим товарища. Гэта Си-Джей, дык пароль вуглепластык.
Ой. Я боюсь, как она зараз к нам не сказала, ты херово выглядишь, поэтому я буду тебя убивать. А, загнать наверх. Ну все, у нас зараз час X. Ті вона нас виганяє. Ухабій. Ну ми виглядаємо херово. Я думаю, що вона нас зараз виганяв у прибиральню і на гэтым ми скончимо. Стой, стой. Это Сиджик. Ну, вона нас зараз виганять. Ой-ой-ой. Так, давайте поглядим у хабі ж это комплюктор, да? А, ні, не працює. Damn, you look awful. Fuck you. Why didn't you mention that you slept with CJ? See your source? How do you know? Answer. Well, kind of. I slept with him. He promised information about the parasites. Instead, I got a bag over my head and a syringe with a tranquilizer. What if I tell you I found a floppy disk in his locker? О, ось я зараз пароль підберем. Oh, shit. Why didn't you say that earlier? Paul, we need to hurry. You're about to be paralyzed and then you'll mutate. But we can still save you. I'm gonna send the poison formula to your PDA right now. Paul, please, there's no time for that. Это самый... Night Zookeeper, Paul Connolly. Idiot. Moron. Asshole. What the hell did you tell that bitch? CJ's wife. I warned you that you have to do everything they tell you. Do you know what I'm going to do with you now? Fuck you. You've already done everything. I have a parasite inside me that turns me into a mutant. So that's how it is. You probably noticed that the animals didn't touch you. It's because of the parasite. Only thanks to it, they see you as one of their own. In short, Paul, you've messed up a lot, but it can still be fixed. Finally send that bitch Watkins to the grinder and wait for me at the entrance. Only then will you get the antidote and maybe keep your job. Who is that? Metzger? What did he say? А, я могу ей бахнуть. Вбей стерво. Видишь, не буду ее забивать. CJ came up with a poison formula that could work on Mother. She's connected to all the parasites. Kill her, kill them all. Even those already parasitizing living organisms will die. Во, у нас некий ворушняк пошел, гляди ты. Кляк, ключ для знищення тварин, Сіджей. Я зрозумів, що кров, самки, паразити з ключовим інгредієнтом. І феромони порушають регенерацію істоти і позбавляють їх захисних сил. Гэта це спалуки, суть його смерті. Інші елементи у формулі лише каталізатори. Без крові самки вони марні. Я не зрозумів. Якої самки? Так это... може... паразити, яких ми назбирали? О! Ёкарний мой. Як визначить самку паразита? Паразитичний від з унікальною здатністю самок заподіяти кількома самцами. Самці не конкурують між собою, а виявляють увагу до самок. Гэта стратегія розмноження забезпечує високу ефективність і адаптивність у різних умовах існування. Гэты PSMA. Паразитус Sapiens Mutation. Гэты від паразіта вылучаецца сваёй асаблівай адаптыўнасці стратэгіі размнажэння. Самкі
выдыгрываюць актыўную ролю ў пошуку самцоў, даследуюць наваколле у пошуках адпавядаючага партнёра. Самцы з свайго боку вважаюць за найлепшае заставацца пасіўнымі і не праяўляць актыўнасці да самкі. Так, мім у Mutants Infections Mortifer, я не разумею, паміж імі розніца. Унікальны від паразітаў, дзе самцы праяўляюць высокую агрэсію і не церпяць канкурэнцыі адно з адным. Яны актыўна супернічаюць за права на партнёрства, выкарыстоўваючы гвалт толькі, каб не заставацца адным. Самка гэтага віду чакае, пакуль скончыцца адбор. А што я зрабіў? Мне трэба было неяк выбраць. Ну, окей, я выбраў просто аднаго з паразітаў. Сюды яго. Ці што? Не, ён просто так неяк так падсвяціўся, тыпу, што трэба нешта зрабіць. Атруты для мамкі, для выготовлення. Ну, што я вам магу сказаць? Будзем спадзявацца, што... Ну, гэта тупа латарэя. Тупа адзін з трох. Там іх нейкім чынам... Што, нам трэба было бы тады высветліць, з каго мы дасталі? Тыпу, з якой жывёлы? Якім чынам? Ну, давайте створым. Я зусім не зразумеў, калі шчыра, як трэба было выбіраць. Так, і што, мне трэба, можа, пістоль узяць, ці што? Не? Мне падаецца, трэба ісці да тых самых, да ўвахода. Ён, напэўна, мяне... А што гэта паказвае? Відаць, атруты Сару. Сары. Ага. Там нават не адзін з трох, а адзін з чатырох. Тыпу, у мяне ўсё яшчэ вісіць заданне таго, што мне трэба гэта саме... Here's the injector. But I'm afraid we have a problem. Only Doc has access to the biometric lock from the mother's enclosure. And the mother must take poison with food. But the food must be alive. Вколоти отрути Сару, вколоти отрути собі. Ладно, давайте собі вже, коли вже ми... I'm sure there must be another way. Let's go to the mother's enclosure. Paul, you're about to be paralyzed. I think I won't be able to inject the poison myself. You need to do it. No, I'll do better. I'll shed light on this shit. Just wait for the doc. This is Doc. Faster. Inject me with the poison, Sarah. Hey, Paul, how are you feeling? Як ми виглядаємо, хоч побачили. Can you imagine she made burgers from the meat you stole and came to treat you? Now I have to turn her into meat. But first, let's feed Mother. Yes, Paul, that's right. No money, no easy solution to problems. The only thing you're good for is becoming food for my girl. Mother, my girl, it's lunchtime. What the hell? This is for CJ!
яна выглядае на жывую, падаецца ўсё ж таки. Die! Paul, how are you? I'm okay. Don't Нікуди forget не to зрозумів, я що, мене фартануло? to my daughter. My name is Sarah Watkins, a journalist from Pine Valley. Everything recorded on this camera is authentic and will serve as evidence in my investigation against the CMS Watkins Corporation. You can go to hell, Dad. Ты мне фартануло, ці што? Я не зрозумів. Ці, може бути, яны вже все ж таки напужалі, нібыта это самае, а там, може, яны ўсе бы спрацавалі, ведаеце. Не думаю, що яны б уже пакінулі. Хаця, чорт іх ведае. Хутчэй за латарэйным квітком. Все так, слухайце, ну мы ўсё ж таки дабілі. Усе разам, дзякуючы вашай дапамозе, скажем, каб то не з метрок, дык увогуле, сілі мы з вами бы усе ў лужыну. І все. Так что... Ой, это я не прочитал, потому что финальные это самые тексты писались. Это не новая тварына, это старая тварына. Бегемот з'явится ці не? Вот Дмитрок нават даже прочитал, пакуль я тут говорил, что жонка померла. Ну, что зрабіць? Что я могу сказать? Усе вялікія малайчынкі, мы з вами разам пераадолелі гэту гульню і ўсё зрабілі. Трэба было патэлефанаваць. Но я подумал, что бачыш, что трэба тэлефон пакінуць для того, каб можа потым трэба будзе набраць паліцмейстерскую, а я ўжо ўсё змарнаваў. Ну, ужо не было у нас варыянтаў перапраходзіць дзеля тэлефоннага гэтага набору мы уже не будем. Слухайте, ну мы малайчынкі, я ж такі ж задаволены, што мы скончылі добра. Калі б мы зараз прайгралі, я б уже такі закінуў бы, ну, тыпу, не прайшлі, не трымалася, а так, ну, зрабілі і добра. Малайцы, усе малайцы недарэмна правялі сённяшні вечар. Завяршылі гэту гісторыю, гештальт закрылі. Ну што, усім вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon, спонсорам YouTube канал Руді за то, што памагаеце. Ўсё гэта магчыма дзякуючы вам. Дзякуй чаціку YouTube, дзякуй чаціку Твічы, што прыйшлі, глядзелі, пісалі, падтрымлівалі. Гэта ўсё вялікі дзякуй. І дзякуй за прыемна, спадзяюся, праведзены вечар, як казаў класік. Всё. Добрай ночы, і што там па трансляцыях будучых не ведаю, ці буду я заўтра гэту нойту паказваць, не ведаю, паглядзім. Всё, дзякуй і да новых сустрэч.